Вітаю вас! У ефірі навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Напярэдадні дня медыцынскіх работнікаў у паліклініках Віцебска абнавілі лор-кабінеты. Фінал адкрытага чэмпіянату Беларусі па парашутным спорце ветэранаў-парашутыстаў і ветэранаў баявых дзеянняў прымяркуюць да Дня горада. Абласныя ваенна-патрыятычныя гульні Арляня і Зарніца паўночны рэгіён сабралі больш за 150 юнакоў і дзяўчат з усяго рэгіёна. Сакрэт духоўнай сілы нашага народа ў вернасці маральным прынцыпам, спагадлівасці і міласэрнасці. Пра духоўна-асветніцкую спадчыну Еўфрасіні Полацкай як фундаментальную аснову захавання традыцыйных каштоўнасцяў беларусаў ішла гаворка на выязным пасяджэнні прэзідыума Савета Рэспублікі ў Полацку. Нараду ўзначаліла Наталля Качанова. Удзел у ёй прынялі прадстаўнікі абласных і раённых уладаў, Беларускай праваслаўнай царквы, кіраўнікі арганізацый і устаноў рэгіёна, дэпутаты і моладзь. У цэнтры ўвагі асоба прападобнай, яе ўклад у асвету, развіццё рамёстваў, духоўна-маральнае выхаванне падрастаючага пакалення. Сёння важна захаваць і прымножыць тое, што завяшчала нам Еўфрасіня Полацкая – чысціню душы і намераў, веру ў светлае. В истории человечества существует масса примеров, когда утрата духовно-нравственных ориентиров, предание забвению исторического прошлого объективно рано или поздно приводили к серьезным социальным катаклизмам, а зачастую служили причиной развязывания кровопролитных конфликтов и войн. В Беларуси очень большое значение уделяется духовно-нравственному просвещению, воспитанию, сохранению наших культурных и духовных традиций. Достаточно сказать, что даже в преамбуле нашего общественного договора, Конституции, прямо обозначено наше общественное развитие с опорой на многовековую историю белорусской государственности, на сохранение наших культурных и национальных традиций. Што тычыцца выхавання моладзі, у Новаполацку плануюць стварыць дзіцячы духоўна-асветніцкі цэнтр. Тут размесцяць храм, нядзельную школу, міні-кінатэатр. Каб у лёгкай і даступнай форме гаварыць з дзецьмі на духоўныя тэмы, далучаць іх да праваслаўных каштоўнасцяў. Я думаю, это будет современный подход вообще к воспитанию религиозному детей. Жизнь в церкви не заканчивается только храмом, что мы должны еще проводить большую работу, которая внебогослужебная, по воспитанию нашей молодежи, по организации наших молодежных братств, по организации клуба молодых семей, например, просто приходских братств и сестричеств, а также сестричеств милосердия по уходу за людьми престарелыми. Все это требует создания такой среды, как сейчас говорят, такой площадки, где люди могли бы общаться. Гаворка на выязной нарадзе ішла таксама пра развіццё турыстычнага патэнцыялу рэгіёнаў Беларусі. З пачатку года толькі Спаса-Еўфрасініўскі манастыр у Полацку наведалі больш за 20 000 чалавек. Каб прыцягваць да святыняў яшчэ больш турыстаў і паломнікаў, неабходна развіваць інфраструктуру, надаваць увагу падрыхтоўцы экскурсаводаў, каб у максімальна камфортнай абстаноўцы паказаць усю прыгажосць і веліч Беларусі, яе гісторыка-культурнай і духоўнай спадчыны. Аказваць дадатковую фінансавую падтрымку работнікам пры заключэнні доўгатэрміновых кантрактаў рэкамендавана наймальнікам Віцебшчыны. Гэта адна з навацый пагаднення, заключанага паміж Віцебскім аблвыканкамам, аб'яднаннямі прафсаюзаў і наймальнікаў. Ініцыятывы, якія выпрацавалі прадстаўнікі улады, бізнесу і працаўнікоў, тычацца розных катэгорый грамадзян. Залік армейскай службы ў стаж, даплаты студэнтам, што вучацца па мэтавых накіраваннях, дапамога ў перанавучанні і працаўладкаванні тым, хто трапіў пад скарачэнне. Асаблівую увагу наймальнікам рэкамендавана надаць добраахвотнаму страхаванню работнікаў і прымяненню гнуткіх формаў занятасці. Были сохранены в этом соглашении основные положения предыдущего, которые актуальны на сегодняшний момент. Это соотношение заработной платы в бюджетной сфере 80% от средней заработной платы по стране. Это вопросы, связанные с пенсионным обеспечением 40% от средней заработной платы. Это и занятость, это и правовое просвещение, и нулевой травматизм. Жизнь не стоит на месте, возникают различные и в экономике, и в других сферах жизни
позиции, что нужно нести какие-то изменения. Они будут вноситься по согласованию, опять же, и с облисполкомом, и с профсоюзами, ну и, естественно, с союзом нанимателей. В рамках вот этих вот критериев, которые мы и заложили в основе трехстороннего соглашения, мы будем все прислушиваться и все их соблюдать, то, конечно, мы сможем сделать то качественное развитие региона, которое сегодня требует от нас и глава государства, и правительства, и которое требует от нас в первую очередь внешнее влияние внешних экономик, в том числе на развитие нашей страны. Пагадненне паміж віцебскім аблвыканкамам, аб'яднаннямі прафсаюзаў і наймальнікаў заключана на бліжэйшыя 3 гады. Кантроль за яго рэалізацыяй будзе ажыццяўляць Савет па працоўных і сацыяльных пытаннях. Бяспечнае і эфектыўнае абследаванне. Напярэдадні дня медыцынскіх работнікаў у паліклініках Віцебска абнавілі лор-кабінеты. Памяшканні адрамантавалі і укамплектавалі сучасным абсталяваннем. Гэта адкрывае новыя магчымасці ў дыягностыцы і лячэнні захворванняў вуха, горла і носа. Наколькі зручна жыхарам абласнога цэнтра праходзіць працэдуры, даведалася наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Урач-отарына-ларынголог Ілона Прыступа праводзіць відэаэндаскапію. Даследуе вуха з дапамогай спецыяльнага прыбора, абсталяванага мініяцюрнай камерай. Атрыманы здымак выводзіцца на манітор. Наглядную картинку бачыць и доктор, и пациент. Болело ухо, и потом пробка образовалась, то есть я не слышала на это ухо. Вот с этой проблемой я обратилась. Сама процедура не вызвала у меня никакого страха. Первый раз в жизни видели свое ухо? Первый раз. Сучаснае абсталяванне дазваляе праводзіць розныя лор-працэдуры хутка і якасна. Работа ўрача становіцца яшчэ больш камфортнай. Неабходныя інструменты заўсёды пад рукой, а ўсе працэсы максімальна аўтаматызаваны. Благодаря нашему оборудованию мы можем посмотреть все лор-органы. То есть у нас есть эндоскопы прямой, которым мы можем посмотреть ухо и нос. И у нас есть эндоскоп, которым мы можем посмотреть гортань, носоглотку. Сучасныя лор-кабінеты з'явіліся ў 5 паліклініках абласнога цэнтра. Іх урачыста адкрылі напярэдадні дня медыцынскіх работнікаў, які штогод адзначаюць у 3-ю нядзелю чэрвеня. Это позволит нам на более ранних стадиях выявлять лор-заболевания, в том числе и онкологического характера. Также данное оборудование позволит нам расширить спектр лечебно-диагностических манипуляций, а именно продувание слуховых труб, массаж барабанных перепонок, эндоларингальные заливки, гортань. Открыли 5 лор-кабинетов, которые размещены в разных поликлиниках, то есть лор-службу мы укрепили материально, кадрами она укомплектована на 100% физическими лицами, то есть сегодня есть кому работать и есть то оборудование, на котором можно работать. Новые лор-кабинеты не адзіны падарунак медыкам да прафесійнага свята. Ва установах аховы здароўя в области працягваюць умацоўваць матэрыяльна-тэхнічную базу. Открыли мы стоматологически модернизированные кабинеты в Сенинской центральной больнице, подарили Аршанской центральной поликлинике 5 современных белорусского производства машин медицинской помощи. Открывается 2 ангиографических комплекса, один в Витебской областной клинической больнице и в Витебском областном клиническом кардиологическом диспансере. Палепшыць якасць і даступнасць медыцынскіх паслуг для гарадскіх і сельскіх жыхароў – галоўная мэта такіх пераўтварэнняў ва ўстановах аховы здароўя. Інна Падрэцкая, Константин Лебедзеў, навіны Витебск. Віцебск збірае сяброў. Амаль паўсотні прафесійных спартсменаў з розных рэгіёнаў нашай краіны і Расіі збярэ 6-й адкрыты чэмпіянат Беларусі па парашутным спорце ветэранаў парашутыстаў і ветэранаў баявых дзеянняў. Ён пройдзе з 15 па 22 чэрвеня на аэрадроме Віцебскага аэраклуба. Узрост удзельнікаў ад 40 до 80 гадоў. Падрабязнасці правядзення традыцыйнага чэмпіянату агучылі на прэс-канферэнцыі ў медыяцэнтры. Спартыўны форум – гэта не толькі складаныя парашутныя дысцыпліны, а і насычаная культурная праграма, у тым ліку канцэрты і экскурсии. Мы не меняем формат самого мероприятия, как оно проходило, оно в таком ключе и будет проходить в течение 6 дней на аэродроме Куковячина, которому принадлежит ДОСААФ. С каждым годом география нашего мероприятия расширяется, все больше и больше участников принимает участие со всех уголков, скажем так, бывшего совпространства, начиная с Белоруссии, России,
Практически со всех регионов России люди приезжают. Это большая любовь к тому виду спорта, которым они занимаются. И ее назвать многолетней, это даже не сказать ничего. Это практически вся жизнь, проведенная на аэродромах. Каждый из них выполнили более 3, 4, 5, некоторые даже до 10 тысяч прыжков. Имеют звание мастеров спорта России, Белоруссии, ну и Советского Союза, конечно. Фінал парашутнага чэмпіянату адбудзецца 21 чэрвеня на плошчы Тысячагоддзя ў Віцебску. Захапляльнае відовішча прымяркуюць да Дня горада. Баявая вывучка і камандны дух. Больш за 150 юнакоў і дзяўчат прынялі ўдзел у абласных ваенна-патрыятычных гульнях Арляня і Зарніца, паўночны рэгіён. Спаборніцтвы прайшлі на страявым пляцы 103-й Віцебскай асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады. Выхаванцы ваенна-патрыятычных клубаў і моладзевых атрадаў аховы правапарадку з розных куткоў паўночнага рэгіёну прадэманстравалі свае навыкі ў некалькіх дысцыплінах. Збор магазіна аўтамата, ваенна-спартыўны конкурс, гульня на мясцовасці, а таксама агляд страявой падрыхтоўкі. Да гэтага этапу моладзь рыхтавалася з асаблівым хваляваннем. Сінхроннасць і дакладнасць кожнага руху, правільнасць выканання каманд, гучнасць страявой песні. Кожны элемент ацэньваюць вайскоўцы праслаўленай дэсантнай брыгады. У нас в школе была проведена с командой достаточно большая работа, то есть много занимались, тренировались. Делали мы упор, конечно же, на строевую подготовку, также не забывали про спорт, потому что это одно из испытаний этого конкурса. Еще делали упор на медицинскую подготовку, которая здесь будет, ну и, конечно же, интеллектуальные конкурсы. Первый раз участвую в подобном мероприятии, но сюда приехать это было интересно. Мы готовились к данному мероприятию, так скажем, с очень большим трудом. Мы маршировали на плацу, сборку-разборку оружия готовили. Я считаю, что каждый мужчина должен интересоваться в своей жизни данной тематикой, так как мужчина всегда должен быть сильным, у него всегда должна быть дисциплина и характер, что, в принципе, в армии этому научат. Это такой первый осознанный шаг, как человека-патриота нашей страны. Это очень важно. Они понимают всю важность проведения данных мероприятий, так, Белорусским республиканским союзом молодежи, и с радостью откликаются для участия. Ваенна-спартыўныя гульні карыстаюцца папулярнасцю ў моладзі паўночнага рэгіёна. Штогод жадаючых паспрабаваць свае сілы становіцца ўсё больш. Дарэчы, сёлетнія спаборніцтвы прымеркаваны да 80-годдзя перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне. Кватэры под открытым небом. Капітальны рамонт дома даставіў масу праблем жыхарам адной са шматпавярховак на вуліцы Шумілінскай у Віцебску. Падчас аднаўлення даху верхнія паверхі заліў дождж. З-за гэтага з'явіліся цвіль, волкасць, непрыемныя пахі. Жыць у доме стала зусім некамфортна. Чаму камунальнікі прыступілі да рамонту дома без адсялення жыхароў і як плануюць вырашаць сітуацыю з залітымі кватэрамі, высвятляў наш корэспандэнт Ілля Лапацінскі. Да лепш бы гэтага капітальнага рамонту наогул не было. Менавіта такую пазіцыю занялі жыхары дома на вуліцы Шумілінскай. Аксана Дрэнава жыве тут чвэрць стагоддзя. Па словах жанчыны, шматпавярхоўка заўсёды была ў выдатным стане. Бяда прыйшла адкуль не чакалі. Капітальны рамонт дома абярнуўся слязьмі і праблемамі. С марта месяца заливают все подъезды с 1 по 5 этаж. Более того, перед тем, как они начали вскрывать крышу, мы предупреждали ответственных должностных лиц, чтобы они пересмотрели проект, не вскрывали крышу, рассмотрели другие варианты, но к нам остались, к сожалению, равнодушны. Тем более, что мы слезно просили, пожалуйста, защитите дом от разрушений. Мы хотим, чтобы это прекратилось, чтобы люди не плавали в своих квартирах. Звароты ў розныя інстанцыі, калектыўныя скаргі, бясконцыя званкі ў розныя службы. Жыхары ўжо некалькі месяцаў вядуць бой з камунальнікамі. Безвынікова. Крыша – самое основное. Беда у всех людей, которые пострадали, у которых ремонты, у которых мебель, у которых дети, пожилых людей очень много в этом доме. И люди никуда не могут съехать, потому что здесь прошла жизнь и больше ничего не имеют. Почему они должны куда-то съезжать? Віцебскія камунальнікі на звароты адказваюць і рэагуюць, тлумачаць.
адзначаць, да пачатку капітальнага рамонту з жыхарамі шматпавярхоўкі правялі 2 сустрэчы. На адсяленне людзі самі не пагадзіліся, і будаўнічыя работы вымушаны былі пачаць у іх прысутнасці. В проектной документации предусмотрены работы по отселению последнего 5-го этажа жильцов в маневренный фонд. Однако в связи с несогласием жильцов от переселения и их письменными отказами было принято дальнейшее ведение работ без переселения. При выпадении обильных осадков были залиты квартиры. По каждой квартире комиссионно составлены необходимые документы с присутствием жильцов для передачи их в страховую организацию для возмещения последующего причиненного ущерба. Колькі яшчэ месячам цярпець нязручнасці, дакладна невядома. Капітальны рамонт павінен быў завяршыцца яшчэ месяц таму. Аднак работы ўсё працягваюцца, і аптымізму віцяблянам з вуліцы Шумілінскай гэта не дадае. Умовы іх жыцця пакуль па-сапраўднаму спартанскія. Ілья Лопацінскі, Константин Лебедзеў, навіны Віцебск. Бескампрамісная барацьба на тэнісных кортах. Каля 50 спартсменаў з гарадоў і райцэнтраў Беларусі сабрала ў Віцебску адкрытае першынство паўночнага рэгіёна па тэнісе ў праграме Алімпійскіх дзён моладзі. Да гэтых стартаў прымеркавалі і традыцыйны абласны турнір памяці героя Савецкага Саюза Марата Казея. Спартсмены аспрэчваюць лідарства ў 3 узроставых групах. Узровень удзельнікаў прыблізна роўны, у тым ліку сярод старэйшых 14 і 16-гадовых тэнісістаў. Таму прахадных паядынкаў няма. Спрэчка ідзе за кожную падачу. Па выніках спаборніцтваў трэнеры і спецыялісты сфарміруюць зборную каманду, якая будзе абараняць гонар Прыдзвінскага краю на Алімпійскіх днях моладзі Республики Беларусь. Все участники сильные. Возрастная категория 12, 14, 16 лет. С первого дня уже разворачивается такая борьба, что непонятно, кто займет какое место, потому что те дети, которые были в рейтинге, уже не в рейтинге, и они уже некоторые проиграли и уехали домой. Эти соревнования у нас проходят уже много-много лет, все их очень любят и приезжают к нам. Хорошая форма, выступаем в Витебске, ездим на некоторые турниры в другие города. Также недавно ехали на республику, я вошел в 8, не вошел, так как была травма, поэтому не получилось войти в полуфинал. Не повезло, будем дальше работать, и все будет отлично. Все было хорошо, я старалась, тренировалась, и соперники были достаточно сильные, но я их выиграла. За счет того, что они часто делали ошибки, попадали в сетку и в ауду. Алімпійскія дні моладзі Рэспублікі Беларусь па тэнісе стартуюць у сталіцы 7 ліпеня. Напярэдадні на першынстве краіны сярод юніёраў да 18 гадоў віцябляне заваявалі 3 ўзнагароды рознай вартасці. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебскаблгидромета, в ближайшие сутки по области ночью переменная воблачность, местами короткочасовые дожди. Днем воблачно с прояснениями, часом дожди, местами навальницы. Ветер паўднёва-ўсходні 4,9 метров за секунду. Днем при навальницах порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +6, +11, днем +15, +20. У Витебску ночью переменная воблачность без опадков. Днем воблачно с прояснениями, часом дождь, магчыма навальница. Ветер паўднёва-ўсходні 4,9 метров за секунду. При навальнице порывы до 14 метров за секунду. Температура поветра ночью +7, +9, днем +18, +20.